Прадзедаў спакон вякоў мне засталася спадчына, паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчынай. Аб ёй мне баюць сказкі, сны, вясеннія праталіны. І лесу шэлест верасны, і ў полі дуб апалены. Случчына. Унікальны куток шчодрай беларускай зямлі. Край цудоўных садоў са славутымі слуцкімі бэрамі. Край важкіх духмяных караваяў. Край вядомых усяму свету адметных слуцкіх паясоў. Край працавітых і заможных людзей. Край шчодры на таленты і зоркі. Апешчана вятрамі і песнямі сагрэта, тут славяцца вякамі музыкі і паэты. Тут мурагі шаўковыя, тут салаўі прыручаны. Таму цябе, вясновая, завуць пяшчотна Случчынай. Слуцк — старажытны і самабытны горад. Ён мае свой твар, сваё адметнае аблічча, сваю ауру. І хаця шматлікія войны пакінулі нам, сённяшнім случанам, вельмі нямногае з яго багатай гістарычнай спадчыны, вецер даўно мінуўшых стагоддзяў усё ж затрымаўся ў яго вуліцах і пабудовах, у сэрцах тых, хто прысвяціў роднаму краю сваё жыццё, сваю справу і свой лёс. Продкаў моваю гавораць, тут вуліцы клёны і дамы. Там, дзе песні плывуць, быццам птахі над кручаю, там, дзе водар вятроў, п'еш і хочацца піць, там зямліца моя, маці добрая, Случчына. Панад рэчкаю ціхай родны Слуцк мой стаіць. Я не бачыў зямлі прыгажэй пад нябёсамі, што расквечана так дываном ярыны, гэткіх белых садоў з салаўінымі вёснамі, моей Случчыны роднай, маёй стараны. Лёс, бывала, і мне пуцявіны слаў дальнія, ды цягнула зямля, быццам бэру з галля, і мяне да грудзей, бы матуля дзіця сваё, прыхінула ты, Случчына, моя маці зямля. Продкаў моваю гавораць, тут вуліцы і клёны і дамы. Слуцкі раён — буйнейшы вытворца сельскагаспадарчай прадукцыі. На рахунку слуцкіх хлебаробаў 9,2% агульнаабласной вытворчасці зерня. 9,5% молока, 5,9% мяса. У мінулым годзе працаўнікі сельскай гаспадаркі раёна вырасцілі 14,9 тысячы тонн мяса жывёлы і птушкі. Надаілі 116,4 тысячы тонн малака. Сярэдні ўдой малака ад каровы склаў 5436 кілаграмаў, што на 328 кілаграмаў больш, чым у 2005 годзе. Па выніках мінулага года жывёлаводы Случчыны занялі першае месца па валаваму надою малака. У агульным аб'ёме прамысловай прадукцыі Мінскай вобласці удзельная вага Случчыны 8,4%, а па вытворчасці тавараў народнага спажывання 15,4%. Далёка за межамі раёна вядомы слуцкі цукар, слуцкія каўбасы, сыры, піва, воцат. За 2006 год прамысловымі прадпрыемствамі раёна выпушчана таварнай прадукцыі на суму 593,5 мільярда рублёў або 108,4% да ўзроўню 2005 года. Тавараў народнага спажывання выпушчана на суму 485,4 мільярда рублёў з тэмпам росту 103,8%. Будаўнічая галіна раёна налічвае 27 арганізацый раённага прызначэння. У 2006 годзе уведзены ў эксплуатацыю 225 жылых дамоў і кватэр агульнай плошчай 23 013 квадратных метраў. У тым ліку у сельскай мясцовасці узведзена 130 жылых дамоў. Рознічны таваразварот гандлёвых прадпрыемстваў раёна, уключаючы грамадскае харчаванне, склаў 176 мільярдаў 139,8 мільёна рублёў і павялічыўся на 15,4%. У горадзе і сельскіх населеных пунктах дзейнічаюць 40 дзіцячых садоў, 30 сярэдніх школ, 7 базавых школ, агульнаадукацыйная вячэрняя школа нумар 3, гімназія, прафесійна-тэхнічны каледж перапрацоўчай прамысловасці, медыцынскае вучылішча, сельскагаспадарчы прафесійны ліцэй, школа-інтэрнат, цэнтр карэкцыйна-развіваючага навучання і рэабілітацыі. Для карыснага і цікавага правядзення вольнага часу дзяцей у Слуцку дзейнічае цэнтр дзіцячай творчасці, цэнтр тэхнічнай і прыкладной творчасці, станцыя юных натуралістаў, Станцыя дзіцячага і маладзёжнага турызму і краязнаўства. Спецыялізаваная дзіцячая юнацкая спартыўная школа алімпійскага рэзерву. У раёне працуюць 7 бальніц на 905 ложкаў. 6 бальніц знаходзяцца ў сельскай мясцовасці. У 2006 годзе у раёне нарадзілася 903 дзіцяці і зарэгістравана 743 шлюбы. На Случчыне багатыя культурныя традыцыі, якія бяруць пачатак з далёкай мінуўшчыны. Казловіцкі народны хор, Народны тэатр драмы імя Галубка, Ячаўскія вячоркі, Слуцкія паясы, Калінка і іншыя самабытныя творчыя калектывы не раз станавіліся пераможцамі і прызёрамі прэстыжных фестываляў. 23 самадзейныя калектывы раёна удастоены званняў народны і узорны. Усяго на раёне працуюць 40 клубных устаноў, 37 з іх на вёсцы. На Случчыне дзейнічаюць 44 бібліятэкі, 9 дзіцячых музычных і мастацкіх школ. А колькі вучоных, мастакоў, празаікаў і паэтаў нарадзіла слуцкая зямля, колькі пранікнёных твораў яны прысвяцілі сваёй малой радзіме. Паслухайце, і вы зразумееце, чаму Случчына назаўсёды паланіла сэрца тых, каму давялося тут жыць, вучыцца і працаваць. Как мне нужна твоя божественная стать. Шумяць стагоддзі над вялікай горкай. Прыслухайцеся, у гомане случы паданне ў таямнічая гаворка. Так шэпчуцца крыніцы ўначы. Крыніца даўніна журчыць пра першы шаўковы пояс, вытканы з душой. Крыніца лірыка пяе пра вершы, народжаныя на зямлі святой. Крыніца-працаўніца каравай расхваліць на квяцістых ручніках. Крыніца радасць песні ўспамінае і разам смех збягае па мастках. Ты любишь так, как любит мать своих детей. Твоей любви так было і веру вечна будзе. У краях, што ласкаю багаты, радасна гасцей вітаюць людзі хлебам, соллю і вядуць у хату. В России слышат колокольный звон. Ясная, светлая, чистая, нежная, белая, белая Русь. Засветло, затемно, буднично, празднично, лишь за тебя я молюсь. Засветло, затемно, буднично, празднично, лишь за тебя я молюсь. Ясная, светлая, чистая, нежная, белая, белая Русь. Засветло, затемно, буднично, Я празднично лишь за тебя я молюсь. Засветло, затемно, буднично, празднично, лишь за тебя я молюсь. Лишь за тебя я молюсь. Лишь за тебя я молюсь. Белая, белая Русь, засветло, затемно, буднично, празднично, лишь за тебя я молюсь. Я буду молиться и сердцем, и думами, распетою буду молиться душой, каб черные доли змятелиться шумами. Жо больш не шалели над родной землей. Молюся я небу, земли простору, могутному Богу, вся свету молюсь во всякой пригоде, во всякую пору за родный народ Беларуси. Я буду молиться до ясного соника, несчастных зимой согревать сиротин, приветно по-збожных гуляючих гониках частей заглядать до темных хатин. Молюся я небу, земли простору,